Калі Путін вырашыць нападаць на краіны Балтыі, што будзе рабіць Лукашенка? Ці зможа Джон Коул пасадзіць за стол перамоваў Вільню і Мінск? Мельнікава сапраўды прыкупіла 2 кватэры ў сталіцы, ці гэта ўсё фэйкі? То і навошта балатуюцца ў каардынацыйную раду? Чаму беларусы бягуць з Літвы? Аб гэтым і не толькі будзем сёння размаўляць з палітычным аналітыкам інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александром Класкоўскім. Пройдземся па асноўным момантам. А асноўныя моманты, на жаль, гэта ўсё тое, што гаворыць, і ўсё тое, што вырабляе Лукашенка. Шмат словаў зараз ад Лукашенка чутна пра вайну. Гэта максімальныя праверкі боегатоўнасці арміі. Спадар Латушка сцвярджае, што прайшло некае закрытае паседжанне, дзе вырашылі, што пераемнікам будзе Віктар. Ну, можа, што адбудзецца такое, што спатрэбіцца пераемнік. Вось, і пытанне да вас такое. Беларусь, ну так падаецца, на Беларусь ніхто не собіраецца нападаць. На каго збіраецца нападаць Лукашенка і што гэта так пераемніка тут знайшлі па-хуткаму? Што адбываецца ў гэтым плане? Ну, давайте раскладем по палічках. Па-першае, я праслухаў, што казаў Латушка, і ён сказаў, што гэта закрытая нейкая сустрэча была некалькі месяцаў таму. Так што, кладучы руку на сэрца, гэта не навіна. Ну і Лукашенка, ён жа яшчэ ў 21 годзе, нагадаю, прыняў дэкрэт, што калі гвалтоўнае знікненне, там пагібель кіраўніка дзяржавы, то тады кіраўніцтва пераходзіць да Рады бяспекі. Потым гэта ў Канстытуцыю яшчэ запісалі, а тады ў 21-м, памятаеце, спаймалі ж тады Фядуту, Зяньковіча там і іншых. Вось, нібыта змова, і Лукашенка сапраўды, напэўна, паверыў у гэту змову, ён там усялякія жудасныя рэчы расказваў, што яго на колю ў нейкі склеп хацелі пасадзіць чамусьці ў Гомельскай вобласці. Памятаеце, якая плынь свядомасці была? Так што ў яго гэтыя вось фобіі, гэта такія экзістэнцыйныя фобіі дыктатара, я б сказаў. Натуральна, ніхто яго не будзе захопліваць як таго ж Мадуру, але Джон Коул, я нагадаю, вось спецыяльны прадстаўнік Дональда Трампа ў Беларусі, ён сказаў, што калі там дзяліўся сваімі ўражаннямі, сказаў, што тое, што мы зрабілі ў Венесуэле, і тое, што мы робім у Іране, напалохала Лукашэнку да чорцікаў. Ну і вось гэту раптоўную праверку боегатоўнасці войска ён жа зладзіў акурат пасля таго, як захапілі Мадуру. Так што нейкія вось такія экзістэнцыйныя фобіі ў яго існуюць. Ну а так я б не перавялічваў вось тое, што нейкія там манеўры, зборы і гэтак далей, таму што ну любое войска, кладучы руку на сэрца, і літоўскае, і польскае войска трэніруецца, на тое гэта і армія. А ведаеце, для мяне вось паказчык гэта вайсковы бюджэт. Ведаеце, які адсотак валавога ўнутранага прадукту ў Беларусі ідзе на абарону? Ну, які? 1,6, або недзе 1,4 мільярда еўра. Для параўнання, у Польшы 47 мільярдаў еўра на гэты год, у 30 разоў амаль што болей. І гэта 4,8% ад валавога ўнутранага прадукту. То бок у некалькі разоў болей. Яны імкнуцца гэты нарматыў Трампа выконваць. Так што Лукашенка, вы правільна сказалі, ён шмат гаворыць, але насамрэч, як мы бачым, калі б ён рыхтаваўся сур'ёзна да вайны, то, канешне, не такі быў мізэрны вайсковы бюджэт. Гэта ўсё такія гульні вялікіх дзядзькоў у вайнушку. Ой, Александр, зараз вы такое сказалі, ваши гэтыя словы адрэжа прапаганда і будуць казаць: во, бачыце, Польша рыхтуецца да вайны, нападаць на нас будуць, у 10 разоў бюджэт больш, чым у нас. Тут у мяне пытанне, давайте яшчэ адразу па вайне такое, усе гэтыя экзістэнцыяльныя праблемы Лукашэнкі. Зяленскі казаў аб тым, што рыхтуецца тэрыторыя на Беларусі, можа быць яшчэ адзін напад Расіі з тэрыторыі Беларусі, папярэдзіў Лукашэнку, што будзе як з Мадура. Вось гэта папярэджанне і увогуле гавору шмат размоваў аб тым, што Беларусь будзе ўцягнута ў вайну, гэта ўсё больш ідзе з Украіны. Навошта тады гэта робіць украінскі бок, каб спалохаць, каб папярэдзіць Лукашэнку?
На пачатку адрэагую на вашу рэпліку. Польша сапраўды сур'ёзна рыхтуецца да вайны, і гэта зразумела пасля таго, як Расія акурат напала на Ўкраіну. Яны разумеюць, што могуць быць наступнымі, калі яны не ўзброяцца як след не навучаць сваё войска даваць адпор. Так што тут усё натуральна. Ну і Польша багатая краіна, гэта ж усходнееўрапейскі тыгр, яна і можа сабе болей дазволіць на абарону траціць рэсурсаў, бо магутная эканоміка. А Лукашенко, который хвалится вось гэтаму журналісту Санчесу недавно, яго і журналістам не назовешь, прапагандыст гэтай Russia Today, Лукашенко казыраў, што я гэтыя дурныя рэформы, як прыйшоў да ўлады, адразу спыніў. Ну вось спыніў, і спынілася развіццё Беларусі. Ад той жа Польшы яна ўсё болей адстае. А цяпер па сутнасці вашага пытання пра Зяленскага. Зяленскі, натуральна, украінцы вядуць не толькі вайну такую гарачую на полі бою, яны вядуць інфармацыйную вайну. І гэта наўмысныя, я б сказаў, такія інфармацыйныя аперацыі праводзіць кіраўніцтва Украіны дзеля таго, каб мобілізаваць Еўропу, бо дапамога недастатковая, трэба болей узбраення, трэба болей грошай, і таму Зяленскі зацікаўлены ў тым, каб у нейкай ступені гіпербалізаваць вось гэтую пагрозу з Беларусі. Тэарэтычна гэта магчыма, но але на сёння няма такой канцэнтрацыі войскаў. Адным беларускім войскам, калі пойдзеш, дык украінцы яго размалоцяць у пух адразу. А у Пуціна не хапае рэсурсаў, каб нават там недзе на Донбасе ваяваць, і ўжо пагаворваюць пра магчымую мабілізацыю. То бок, калі гэта і будзе, то гэта будзе не заўтра, і гэта будзе заўважана са спадарожнікаў. А белорусское войско реально может пойти куда-то наступать, или все-таки они пойдут в отказ? Потому что Лукашенко ж не зря все время говорит про войну, вот эту вот риторику, я не знаю, к чему готовить народ, и вот это бла-бла-бла-бла. То есть неужели наши белорусы действительно могут пойти куда-то на кого-то? Зноў жа раскладу па палічках. Тут два моманты ёсць у гэтым вашым пытанні. Першае, Лукашенко выдатна ведае настроі беларусаў, таму што і незалежная сацыялогія пра гэта кажа, я думаю, і залежная таксама мусіць канстатаваць, што фактычна ў расколатым беларускім грамадстве гэта феномен, што існуе кансэнсус наконт таго, што наша войска, наша дзяржава не мусіць у гэтай вайне ўдзельнічаць. Гэта не наша вайна, гэта вось такі кансэнсус у беларусаў. І калі ўявіць сабе, што беларускае войска ідзе на гэты украінскі фронт, то, па-першае, разаб'юць адразу. Там баяздольных частак это некалькі тысяч, гэта сілы спецыяльных аперацый. Астатнія яны проста абсалютна не здатныя ваяваць. Яны не падрыхтаваныя як след. Таму без сваёй вайсковай эліты застанецца Лукашенко. Многія б здаліся ў палон. Потым, калі б пайшоў гэты груз 200 ў Беларусь, гэта б абурылася грамадства. Карацей, Лукашенко разумее, што гэта для яго палітычная і эканамічная катастрофа, бо калі украінцы паляць там парты за 1500 кіламетраў балтыйскі Усть-Лугу, то ўжо да мазырскага нафтаперапрацоўчага завода як двойчы два яны сваімі дронамі дацягнуцца. Таму гэта страшэнны сон для Лукашэнкі, ён гэтага абсалютна не хоча. Вось. А што тычыцца ягонай фразы гэтай, што не ведаю, да чаго вас рыхтаваць, тут важна паглядзець кантэкст. А далей ён сказаў, ці памятаеце, што ён сказаў далей? Так, калі ласка, нагадайце. Далей он сказал, неизвестно, что завтра выбросят сильные мира сего. Да, да. Вось, таму гэта не тое, што ён рыхтуецца на кагосьці нападаць. Яму, як маленькаму дыктатару, калі дзейнічаюць вялікія хлопцы, так бы мовіць, з ядзернымі ракетамі, я маю на ўвазе і Трампа, і Пуціна, гледзячы вось на іх дзеянні, Лукашенко, я думаю, што адчувае пэўны дыскамфорт, таму што невядома, што яны выкінуць. Ну, калі Трампу Лукашенко 100 гадоў не патрэбен, у тым плане, каб захопліваць яго, як Мадуру. Ну і Лукашенко ўсё ж таки пад ядзерным парасонам Расіі. Але вось Пуцін, калі яму нешта насуперак скажа Лукашенко і надта заўпарціцца ў нейкім пытанні, вось з гэтага боку нейкая спецаперацыя цалкам магчымая. І Лукашенко, я думаю, не вельмі упэўнены ў надзейнасці сваіх генералаў. Ён зайздросціць Ірану, дзе фанатыкі, якія гатовы самі загінуць, згарэць, але не здацца. Я думаю, што вось тыя Лукашенкавыя генералы
генералы, у якіх русский мир у галаве, яны, калі што, тым болей, што яны квапяцца на расійскія аклады, там значна болей атрымліваюць грошай людзі ў пагонах. І ў крытычны момант няма ніякай гарантыі, што яны свайго шэфа не здадуць маскоўскаму цару. Вось гэта і турбуе, вось гэта і не дае спакойна спаць Лукашэнку. Даражэнькі, нагадваем аб тым, што нам вельмі патрэбныя, ну, калі вам не цяжка, вашыя каменты, лайкі і падпіскі. Таксама расшэрвайце гэтую размову. Ну, калі для вас гэта бяспечна, зразумела. Скажите, калі ласка, Александр, шмат кажуць аб тым, што калі вайну прыпыняць, там і выбары думскія ў Расіі восенню, і эксперты некаторыя кажуць, што вось у гэтым годзе там да канца года прыпыніцца, бо эканоміка не вытрымае. Усё ж такі Крэмль павінен будзе нешта сваім ультрапатрыётам паказаць, палажыць на стол, сказаць: во, глядзіце, што мы здабылі. І многія гавораць аб тым, што гэта можа быць Беларусь, што Пуцін прымусіць Лукашенка на поўную інтэграцыю. У гэты ж час за апошнія гады знішчаецца ўсё беларускае ў Беларусі, знішчаецца беларуская культура, друкаваць кніжкі на беларускай мове амаль немагчыма, ўсё беларускае па-за законам рэжымным. А што гэта такое? Можа, гэта нешта для России, показывая Лукашенко: глядите, мы тут от вас не отколемся николи, нам это вообще Беларусь, это все это белорусское нам не надо, мы русские люди, только не нападайте. Это такой сигнал, ці что это? Зноў жа я тут бачу дзве часткі ў гэтым пытанні. Што тычыцца інкарпарацыі Беларусі, ну, я думаю, што Пуціну гэта не патрэбна, фармальная інкарпарацыя, таму што для яго Беларусь, вось на мой погляд, гэта такі варыянт добрай Украіны. Вось глядзіце, мы з імі сябруем, яны праводзяць палітыку, якая нам падабаецца, таму мы ім даем усялякія рэсурсы танна, і на што захопліваць. Гэта будзе такі адмоўны прыклад, што глядзіце, як не старалася беларускае кіраўніцтва быць лагодным і сябраваць з Крамлём, а Крэмль ўсё адно зжэр, злопаў, так бы мовіць. Таму я не думаю, што Пуцін на гэта пойдзе. Крамлёўцам і так добра, таму што яны свае шчупальцы засунулі глыбака ў Беларусь, яны і ў эканоміцы, і ў вайсковай, і ў палітычнай сферы, ўсюды яны дамінуюць і фактычна дыктуюць, каб Лукашенко скакаў пад іх дудку. Таму фармальнай інкарпарацыі мне трэба, хай гэты чырвона-зялёны сцяг і герб застаецца. Гэта першы момант, а другое пра культуру яшчэ. Што тычыцца культуры, то тут я не думаю, што гэта паказуха. Ну якая паказуха, калі сапраўды рэзка зніжаецца колькасць, напрыклад, школ з беларускай мовай навучання. Ну тут шмат можна прыкладаў, яны кожны дзень на старонках незалежных медыяў. Так што гэта, на жаль, такі працэс вельмі страшны і небяспечны для беларускай ідэнтычнасці. І калі да 2020 года Лукашенко яшчэ неяк супраціўляўся, я нагадаю, што была, напрыклад, у 2017 годзе справа Рэгнума, калі гэтых вось імперскіх публіцыстаў пасадзілі за краты нават. Але цяпер у яго няма духу, няма смеласці пярэчыць Пуціну, і, на жаль, вось гэты працэс працягваецца. Ну і ведаеце, сам Лукашенко, ён ад пачатку свайго кіравання, ён жа абразліва выказваўся пра беларускую мову, хоць у яго выразны беларускі акцэнт, ён ужывае іншым разам беларускія словы, але тым не меней, вось, ну яму ўлом вучыць і выступаць па-беларуску. І плюс, на мой погляд, у яго, ведаеце, вось, ён кажа, нацмены нашы, няправільна, нацмены гэта нацыянальныя меншыні. Хаця ў нас сапраўды ўжо, напэўна, тыя, хто гаворыць па-беларуску, сталі нацыянальнай меншынёй. Ну дык вось, у яго гэта нянавісць яшчэ з тых часоў, калі быў моцны БНФ. І мне расказвалі дэпутаты, што Лукашенко прыходзіў тады, была ж фракцыя БНФ, і хацеў да іх запісацца. Ён хацеў хоць нейкую пасаду недзе атрымаць, а яму нібыта Зянон Пазняк адмовіў. Ну і ён тады на гэтых вось высакалобых інтэлектуалаў з БНФ займеў зуб. І з таго часу вось гэта яго, паглядзіце, ён свядомыя там і такія слоўцы ён ужывае заўжды ў грэблівым такім узневажальным кантэксце. Таму тут яшчэ і асабістае. Ну і плюс
так показать Москве, что мы свои, мы один народ, як ён кажа. Да. Александр, скажите, ласка, давайте это ж про шчупальцы. Вось есть крамлёўскія шчупальцы ў Беларусі, а ёсць яшчэ амерыканскія, такія невялічкія, але ўсё ж такі яны там ёсць, і я пра пытанне палітзняволеных. Нешта гэтая тэма так прыціхла, нічога не чуваць новага. Ці ёсць яшчэ зацікаўленасць у амерыканцаў ўсё ж такі дажаць сітуацыю і вызваліць там усіх палітвязняў, пра якіх шла гаворка, 1300 чалавек? Ці потым спачатку з Іранам будзем разбірацца? Мне здаецца, што гэты працэс ідзе ў сваім тэмпе, ўжо выпрацоўваўся нейкі рытм нават раз на квартал, так бы мовіць. Відаць, квартальны план ёсць у Коўла ў гэтага. Вось раз на квартал ён прыязджае і дамаўляецца пра вызваленне чарговай групы палітвязняў. Ён у сакавіку быў у Мінску, таму недзе ў чэрвені, калі гэты рытм захаваецца, варта чакаць. Нядаўна Лукашенко, ва ўсякім разе, у тым самым інтэрв'ю Санчэсу гэтаму вось прапагандысту, ён жа падкрэсліў, што зацікаўлены ў вялікай угодзе. Амерыканская каманда, я думаю, таксама над гэтым працуе, і тое, што вось цяпер у Іране не надта ладзіцца ў Трампа, пакуль што і не дасягнуў сваіх мэтаў, тым болей замірэння паміж Расіяй і Украінай не адбылося, і вось нейкая гісторыя поспеху, я думаю, што яму і ягонай камандзе патрэбная, а на беларускім трэку якраз у іх усё нібыта някепска атрымліваецца. Таму я думаю, што працэс будзе протягиваться. Я хочу вернуться к белорусам внутри страны. Им по-прежнему всякими способами закрывают рот. Лукашенко сказал: я читаю ТикТок, жалуйтесь туда. Как только люди стали жаловаться, выбежала Качанова, сказала: все, всех посадить, ТикТок закрыть, плюс ограничивают интернет. Сейчас вот есть информация, что стали отключать его ночью, я процитирую: в плановые работы не верю. Говорится, что это плановые работы, но вот комментарии: в плановые работы не верю, по-тихому нас приучают жить без интернета. Похоже, что Беларусь возвращается в 2000-е. Приготовьте кнопочные телефоны, господа, те, у кого они уже есть, сдуйте пыль и снимите паутинки. На какие звоночки еще надо обратить внимание белорусам, что может ограничить их свободу? Есть ли что-то, на что надо обратить внимание? Зноў давайте разбяремся. Я як аналітык прывык вывучаць кантэкст, і тая ж Качанова, глядзіце, яна сказала пра TikTok, адказваючы на пытанне тэлепрапагандысткі, калі гаворка ішла пра распрацоўку закона аб зваротах грамадзян. І там не гучала, што трэба закрыць TikTok. Яна сказала пра тое, што улады трацяць шмат часу на праверку, і трэба, каб тыя, хто піша ў TikTok, адчувалі сваю адказнасць. Але мы будзем вывучаць усё адно. Я сваімі словамі, але блізка да арыгіналу пераказваю, так што тут я б не згушчаў фарбы. І глядзіце, вось для мяне паказальная нядаўная сітуацыя, калі 3 беларускія прапагандысцкія каналы былі выдалены з Ютуба. Тады таксама частка прапагандыстаў узняла гэты крык, што трэба баніць Ютуб у Беларусі, але Лукашенко і раней казаў, што гэта не трэба рабіць, і новапрызначаны міністр інфармацыі Жук таксама пасля таго, як ён пабываў у Лукашэнкі на аўдыенцыі, у гэтым жа ключы выказаўся, што калі мы нечага не зможам зрабіць, то не трэба гэта і дэклараваць. Таму беларускія ўлады, па-першае, яны разумеюць, што ўсе гэтыя забароны, яны ўсё ж такі на 100% неэфектыўныя, таму што ёсць VPN, ёсць іншыя нейкія магчымасці абыходзіць. Хто захоча, абыдзе гэтыя забароны. Гэта першае. Па-другое, ўсё ж такі тыя самыя прапагандысты, ну глядзіце, забанілі 3 іх каналы, а 33, я умоўна кажу, існуюць па-ранейшаму. І гэта для іх таксама выгадная пляцоўка, яны там накручваюць сабе прагляды і потым упарваюць гэта таму ж Лукашенко, які не вельмі разбіраецца. Вось глядзіце, колькі ў нас праглядаў, якія мы папулярныя. Ім гэта таксама патрэбна. Гэта вось яшчэ адзін момант. Ну і нарэшце, сам Лукашенко, ён таксама ўсё ж такі трошкі адукаваўся ў гэтым плане, калі раней
калі раней ён казаў, што інтэрнэт памыйка, то цяпер Коля, відаць, яго трошкі ў гэтым плане прачысціў мазгі, груба кажучы, і Лукашенко разумее, што і для эканомікі інтэрнэт важны, што цяперашняя эканоміка ў значнай ступені завязана. Ну і потым, калі забаніць YouTube, іншыя нейкія папулярныя сервісы, гэта і выкліча незадавальненне насельніцтва на роўным месцы, і трэба пераходзіць тэхнічна тады на расійскія пляцоўкі. Калі не YouTube, то Рутуб, напрыклад. Гэта яшчэ большая залежнасць ад Масквы. А Лукашенко, пры ўсім пры тым, хоць ён і клянецца ў вернасці Пуціну, але каб гэтая пятля яшчэ болей зацягвалася, я думаю, што ён у гэтым не зацікаўлены. Іншая рэч, што, канешне, сама логіка рэпрэсіўнага рэжыму такая, што у тым жа тыктоку, ну, калі гэта нейкая побытавая дробная скарга, то могуць адрэагаваць і вырашыць пытанне. А калі палітычная нейкая скарга, умоўна кажучы, то тады і спецназ можа прыехаць і гэтага у двукосці тэрарыста захапіць. І вырашыць гэта пытанне па-свойму. І вырашыць пытанне так, як яны ўмеюць. Гэта праўда. Александр, скажите, калі ласка, ці будете вы прымаць удзел у выбарах у Коордынацыйную раду у якасці, можа быць, дэпутата, у якасці выбаршчыка, калі ласка? У якасці кандыдата дакладна не буду, спісы апублікаваны, мяне там няма, і я туды не імкнуўся, таму што маё крэда такое, што ты або журналіст, або ты палітыкай займаешся. Сумяшчаць журналізм з палітычным актывізмам, я ведаю шмат прыкладаў, калі гэта шкодзіць і аднаму, і другому. Журналіст павінен быць у пэўнай ступені дыстанцыяваны ад гэтых палітычных жарсцяў. Я бачу, як некаторыя палітолагі становяцца паплечнікамі тых ці іншых палітычных змагароў, і мне ўжо не цікава іх чытаць ці слухаць, бо я ведаю, што гэта будзе ангажаваная нейкая ацэнка, нейкі такі спецыфічны погляд на сітуацыю. Так што тут не трэба, так бы мовіць, мяшаць боб з гарохам у гэтым плане. Як проста грамадзянін, як беларус, я не буду галасаваць на выбарах у Коордынацыйную раду. Чаму не хачу разгортваць? А вось толькі хацелі спытацца. Александр, а ўвогуле, як вы можете ацаніць са свайго боку, так паглядзець, было там Коордынацыйная рада 3 была ўжо, зараз будзе 4. На ваш погляд, наколькі гэта інстытуцыя увогуле патрэбна зараз беларусам? Ну, гэта не мне вырашаць, а беларусам. І я думаю, з аднаго боку, цяпер модна таптаць гэту Коордынацыйную раду, я неаднойчы сам яе крытыкаваў, і яна, вось гэта скліканне болей скандаламі запомнілася, той жа кейс Мельнікавай, чаго варты толькі. Але разам з тым я разумею драматызм гэтай сітуацыі. Ведаеце, гэта Коордынацыйная рада, яна стваралася ў іншых умовах. 20-й год, гэты парыў рамантычны, здавалася, што вось хістаецца ўжо крэсла пад Лукашэнкам, і яна ж называлася там Коордынацыйная рада ў пытаннях транзіту ці трансферу ўлады. Потым адсеклі сарамліва гэты хвост, ужо проста Коордынацыйная рада. Цяпер такое бесчасоўе, безвременье, па-руску кажучы, а інстытут гэты застаўся, ну і я мяркую, гэта лепей, чым нічога, таму што калі параўнаць усё ж такі беларускую і расійскую апазіцыю, у расійскай там усе адзін з другім грызуцца, у іх яны зайздросцяць, што ў беларускай апазіцыі ёсць нейкая інстытуалізацыя, ёсць нейкія структуры, і тое, што яны дапамагаюць хаця б у парадку дня Еўропы, захаду трымаць беларускае пытанне, гэта ўжо вельмі важна. Разам з тым, я не думаю, што будзе масавае галасаванне на выбарах у Коордынацыйную раду, таму што, калі коратка, ўнутры Беларусі проста баяцца і ўвогуле жывуць іншымі клопатамі і не вераць, што заўтра будуць нейкія перамены. За мяжой таксама эмігранты збольшага заняты праблемамі выжывання. Ну, але я аддаў бы належнае тым, хто балатуецца, таму што, як вядома, беларускія рэпрэсіўныя органы адразу заводзяць крымінальныя справы, робяць там ператрусы, адбіраюць маёмасць і гэтак далей. Таму грамадзянскай мужнасці гэтых людзей я аддаю належнае.
Вот вспомнили вы про Мельникова, и я не могу не спросить, вы верите в то, что нам пытаются вот навязать, а может это на самом деле так, что с ней все хорошо, что вот она в Минске была замечена в Данамол, тренажерный зал, звонила папе, купила себе 2 квартиры, в общем, жива-здорова, великолепно живет в Минске, в Белоруссии, но при этом ее никто не видел, не слышал. И все это очень так как бы призрачно, вот эти вот все доказательства. Вы верите в то, что вот действительно все это правда и вот все так классно? Какая у вас версия вообще по поводу нее? Ну, я стараюся на веру нічога не браць. На 100% я не ўпэўнены, што гэта рэальная Мельнікава, хаця сведчанні дастаткова такія грунтоўныя, важкія, але ж тым не меней мы ж ведаем, што цяпер эпоха гэтых дыпфейкаў, штучны інтэлект можа зрабіць усё, што заўгодна. І нават меркаванні экспертаў разышліся, што тычыцца вось гэтых у трэнажорцы здымкаў Мельнікавай. Адны кажуць, што гэта рэальныя фоты, іншыя кажуць, што там твар нібыта змантаваны, падстаўлены, так бы мовіць. Калі гэта сапраўды нейкая спецаперацыя спецслужбаў, ёсць такая папулярная версія, каб неяк дыскрэдытаваць каардынацыйную раду, то, ну, па-першае, яе папулярнасць, я маю на ўвазе раду, і так не надта высокая. Па-другое, практыка паказвае, што нейкія скандальныя такія вось спробы, яны гэта такі эфект Стрейзанд, так бы мовіць. І я думаю, што нават тыя, хто не ведаў ці не цікавіўся каардынацыйнай радай, яны могуць наадварот зацікавіцца, таму гэты скандал можа яшчэ падвысіць цікавасць да гэтай выбарчай кампаніі. Александра, прабачце, будзе яшчэ одно пытанне вось так з Вільні, таму што цікавяцца беларусы, якія жывуць у Вільні, не толькі беларусы і літоўцы. Так час ад часу запытаюцца, што там ваши эксперты кажуць, калі там Лукашенко будзе на Вільню нападаць. Ну мы ж разумеем, што не Лукашенко, а калі і будзе, то гэта будзе Крэмль нечым такім займацца. Але ж вось з Вільні з'ехаў офіс Ціханаўскай. Зараз праваабарончая арганізацыя «Вясна» там, значыць, адчыняецца ў Польшы. Можа паціхеньку таксама пераедзе. Нешта ў Вільні ўсё менш і менш усялякіх беларускіх, сказать так, офісаў розных застаецца. А што гэта за пабег такі з Літвы? Ці можа ў Польшы прасцей працаваць беларускім розным незалежным арганізацыям? Ці збягаюць з-за палітыкі літоўскай? Ну, я не думаю, што пераязджаюць праз тое, што баяцца нападу Лукашэнкі там ці Пуціна. Мы пра гэта ўжо гаварылі. Тут дастаткова ж згадаць леташнія падзеі, калі у Ціханаўскай панізілі ўзровень аховы. Ну і ўвогуле адчувалася, што літоўскі ўрад пачаў болей холадна ставіцца да прысутнасці беларускіх дэмакратычных сіл. У той час, як Польшча прапанавала свой варыянт, цалкам комфортны. Таму тут усё лагічна. Што тычыцца літоўскай палітыкі, ну, не моя справа вучыць літоўцаў, але ўсё ж такі свае 3 грашы ўстаўлю. Мне здаецца, што тут ёсць пэўныя перагіны. Ёсць нейкія, я б нават так сказаў, хоць літоўцы можа і пакрыўдзяцца, фобіі малой нацыі, у якой вялікі траўматычны гістарычны досвед. Я гэта бачу на прыкладзе так званага літвінізму. Ну мы ж з вами выдатна ведаем, што гэта высмактана з пальца. Няма ніякай такой уплывовай сілы, можа там групка маргіналаў нейкая ёсць, а тыя ж надпісы «Вільня наша», там жа лавілі нейкага літоўскага падлетка, які рабіў. І бачна ж па гэтых надпісах, што піша чалавек, які не ведае кірылічнага алфавіту, бо асобныя кірылічныя літары болей лацінскі алфавіт нагадваюць. Так што гэта ўсё высмактана з пальца ў значнай ступені. Зразумела, што Літва баіцца гэтага нашэсця імперыі, яна бачыць, наколькі залежны ад яе Лукашенка, ну але ж у выніку цярпяць тыя якраз беларусы, якія супраць імперыі, якія супраць Лукашэнкі. Мне здаецца, што тут варта было б усё ж такі да ацэнкі рызык падыходзіць болей узважана, таму што я ўсё ж такі веру, што прыйдзе час, калі дэмакратычнай будзе, іншай будзе Беларусь, і літоўцам важна мець добрыя дачыненні з беларусамі, а не зацыклівацца на нейкіх выдуманых пагрозах кшталту літвінізму. Ці, напрыклад, вось ставіцца пытанне Калеснікава, Марыя, калі была ў Вільні, узняла пытанне пра тое, каб рух цягнікоў
электрычак, як раней гэта было аднавіць. І там, наколькі я ведаю, засцярогі гучаць з боку такіх органаў бяспекі, што не паедуць шпіёны. Як быццам шпіён на аўтобусе не прыедзе. Ён у аквалангу, калі трэба, пераплыве праз Балтыку і высадзіцца там. Джеймсы Бонды гэтыя, яны знойдуць спосаб. Так што гэта у пэўнай ступені, мне здаецца, адгаворкі, і людзі, якія адказваюць за бяспеку, ім заўжды лепей, калі болей жорсткі фільтр, калі меней працы. Але калі Еўропа сапраўды хоча бачыць у будучыні Беларусь у сваіх шэрагах, то трэба нават у такіх сітуацыях, мне здаецца, болей гнуткую праводзіць палітыку, болей мабільнасці, каб болей візаў было для беларусаў. Хаця, канешне, тут трэба, каб для танга патрэбныя двое. Калі Лукашенко павыганяў дыпламатаў і ў многіх місіях дыпламатычных мінімум супрацоўнікаў, то проста тэхнічна цяжка шмат візаў выдаваць. Ну, але тут вось няма ліха без добра, і мы бачым, што той самы Джон Коул спрабуе за стол перамоў пасадзіць Вільню і Мінск. Пабачым, ці атрымаецца нешта з гэтага. Ва ўсякім разе, нейкі пробліск у канцы тунэля, мне здаецца, з'явіўся. Дзякуй, Александр, дзякуй за тое, што ваш час быў прысвечаны нам. Поспехаў вам у вашай працы і да сустрэчы. Дзякуй вялікі. І вам поспехаў у вашым праекце.